Вітаначкі, шаноўныя! Мы вяртаемся ў Геншин, таму што сюды вяртаецца Лаума. Вось і рэран, першы рэран. Заадно тут хронікі Фонтейна, па-моему, першы раз хронікі Фонтейна. І каго бы я гіпатэтычна выбівала, калі б круціла Фонтейн? Ліні. Так, я бы выбівала ліні, і, мабыць, я потым яшчэ яго пакручу, але ўжо не сёння, сёння мы круцім Лауму. Дарэчы, у мяне абодва гэтыя каталізатары есть, але каб не вісеў клішнік, выберу каталізатар Лауму. Вітаначкі, Мінт, я таксама вельмі радая цябе бачыць, і вітаю Алсевіч Бро, радая бачыць на канале, і дзякуй за пажаданне з вяртаннем. Ну што ж, я ўжо Лаумай прыйшла да статуі Каламбіны. Дарэчы, Каламбіна ў мяне таксама ёсць, я яе паспела выбіць, калі быў яе рэран. Хаця яна прыйшла позна, але я выйграла з ёй 50 на 50. Прычым позна і па часе, і па крутках. Яна прыйшла там больш за 80 крутак было. І таксама у апошні дзень свайго баннера яна прыйшла, прыгажуніжка гэтая. Дык вось. Віш, а мы круцім Лауму. Так, і таксама, каб зняць клічнік, вось є тэставы забег, можна, дарэчы, атрымаць ужо прымагемы, і адсюль можна атрымаць, і адсюль, ну, правда, не прымагемы, але тым не менш. Вельмі зручная функцыя цяпер, калі ты калісьці ўжо праходзіла пробнае заданне, то можна проста забраць прымагемы. О, круто! Удача табе, Мінт! Сіджвін, у яе даволі спецыфічны геймплей, наколькі я ведаю, але тое, што яна можа у бурбалку лавіць сваіх ворагаў, гэта нешта. Гэта геймплей мага бездані, гідрамага бездані, і гэтага не хапала проста з самага пачатку гульні. Дарэчы, я зняла маску Каламбіне, пакуль што, для разнастайнасці. Цертхэ, вітаначкі, вельмі радая бачыць цябе! Так, ну што ж. Дарэчы, калі мы з вамі апошні раз круцілі баннеры, мы круцілі, па-мойму, баннер Вэнсі. Гэта я першым круціць баннер хачу пахваліцца тым, што я панавыбівала. Вось, мы круцілі сігнатурную зброю Вэнсі, я ўсё ж такі выбіла. Хаця яна таксама цягнула да апошняга, але тады крутак мне хапіла. Це1 Ламы або Сігну Нефер, але хочаш Сіджвін. Я лічу, што трэба круціць таго, каго хочаш, бо які сэнс у гэтых метах, калі гульня не прыносіць асалоду? А прыносіць асалоду яна з тымі персанажамі, якія табе даспадобы. Таму удачы, Мінт! Так, я яшчэ хацела пахваліцца гісторыяй сваіх крутачак. Калі быў баннер, так, вось гэта Ілуга, і вось дата, калі я яго выкруціла, а выкруціла я яго яшчэ на баннеры Дзыбай, але у чым фішка? Наўрад ці будзеш гуляць за Сіджвін, ну, але ж ты можаш з ёй гуляць у сэнсе ў атрад браць, і каб яна цябе радавала. Ну, у любым выпадку трэба выбіваць тых, каго хочаш. Спадар Магільчык завітаў. Вітанкі, калега, вельмі радая вас бачыць. Я сёння ненадоўга пакруціць крутачкі, і вось, паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Дык вось, пахвалюся, як я круціла Ілугу на баннеры Дзыбай. Вось. Гэта Каламбіна выйграла 50 на 50. І потым я пачала круціць баннер Дзыбай, каб выбіць Ілугу, і яна прыйшла на 4-й крутцы. Было весела. І спадзяюся, я не змарнавала тады ўсю сваю удачу на гэта, і сёння мне таксама пашанцуе, я выкручу не толькі першае сузор'е. О, ты выйграла 50-50 на Ліней. Віншую, Мінт. Ліней, яна проста цудоўная. Якраз учора скончыла я заданне легенд, і яна такая класненькая. Хаця, ну, канешне, дзіўна, што
такое нешта вельмі падобнае на часовы івент паставілі ёй у заданні легенд, але сама лінея і вось гэты канцэпт тое, што яна бачыць так, зараз будуць спойлеры. Тое, што яна бачыць лёс, але супрацівіцца яму, гэта проста цудоўна, мне вельмі спадабалася. Так, я, дарэчы, заўважыла, магічнік, што вы стрыміце кожны дзень. Гэта проста мая павага, я захапляюся стрымерамі, якія, нягледзячы нават на занятасці ў рэальным жыцці, яны знаходзяць час пастрыміць. Проста захапляюся ад усёй душы. Так, Лінея Сонечка. Дарэчы, я ў блюскае што бачыла, што і я проста здзіўляюся, як сама не здагадалася, што Лінея, яна ж даследчыца, і яе назвалі ў гонар Карла Лінея, які прыдумаў сістэматыку жывых арганізмаў. Гэта проста клас. Я проста ў захапленні ад гэтай адсылкі. І здзіўленая, чаму вось канец баннера я толькі зараз убачыла, што на што гэта адсылка. Таму спяшаюся падзеліцца з вами. Так, ну што, гатовыя круціць? Зараз я абнаўлю інфармацыю, колькі ў мяне крутачак. Вось, 117 крутак я набрала. Значыць, будзе кэшбэк. І колькі там, по-моему, 15 крутак пасля дзыба адкручана. Так, 15 крутак. І па маім досведзе гэтага мусіць хапаць на той, каб выбіць C1. C1 улама шыкоўная, яна пачынае хіліць, калі актывуе рэакцыю. Давайте успомнім. Калі яна актывуе рэакцыю, вось яна аднаўляе ХП, калі актывуе рэакцыю месяцовай бутанізацыі. І акрамя таго, вось гэты, зараз пакажу, вось гэты бег, ён цягнецца хутчэй і патрабуе менш трываласці, што супер зручна, таму што без C1 ён скончваецца на дзіва хутка. У рэверсе ідуць адразу патрэбныя баннеры ў ціртхэ. Прабач, я проста не гуляю рэверс, таму мне гэта нічога не кажа, але я зычу табе ўдачы і спадзяюся, ты выкруціш усіх, каго хочаш. Так, ну што, зараз будзем рабіць тое, дзеля чаго мы тут з вами ўсе сабраліся. Ну што, лама? Першая дзесятачка паляцела. Гэта, конечно ж, не лего. І гэта сузор'е на ягоду. Ягода, дарэчы, цудоўная. Я проста ў захапленні, што сярод персонажаў Ноткрая няма аніводнага, хто мне бы, вось, зусім не падабаўся. І асабліва ягода, я такая радая, што у Ноткраі вось такая смешная гераіня, гэта дзяўчынка. Таму што звычайна гэта робіць хлопцаў, гэта ўжо трохі прыелася, і звычайна у іх гумар такі, які, буду шчырай, ён раздражняе. Але ягода гэта проста свежы глоток паветра. Сінціў. Так, у нас уже назбіралася кэшбэку. І каб быў роўны лік, вось 90 крутак засталося. Таму я збяру іх. Неверагодна шанцавала. Таму думаю, што ўжо удача скончылася, але ведаеш, цірхэ, кажуць, што ёсць аккаунты ўдачлівыя і няўдачлівыя, таму, магчыма, твой аккаунт удачлівы, і ты выкруціш усіх, ужо выкруціш. Так, гэта зноў не лего. Гэта Сінціў яшчэ адзін. Я пахвалілася івэнце, і Сінціў вырашыў на яго заклік прыбегчы. І яшчэ адна ягадка цудоўная. І гэта ўсё яшчэ не лего. Колькі мы там скруцілі? Гэта нейкая зброя. Гэта што у нас? Бясструнная. Я ўжо нават забыла, як ён выглядае. Гэта зараз я ўжо скруціла 60 крутак, плюс 15 гэта ўжо 75, значыць зараз мусіць быць ужо прыляцець лего.
хутчэй за ўсё. Так, ляціць Лега. І... Hello, Oh. I am Yume Mizuki, a clinical psychologist. If something's troubling you, feel free to talk it out with me. I can banish even the darkest of nightmares from your mind without leaving a single trace. Oh, you don't believe me? Well then, if you have a moment to spare, why don't you stop by my office? Што ж, нас павітала Мідзукі, і, калі шчыра, я задаволеная, таму што яна была апошняя стандартная персонажка, якой мне не хапала. І цяпер у мяне ўся калекцыя стандартак, і мне не прыйдзецца цягнуць яе на гадавіну. Я змагу браць чарговыя сузоры і цігнары. Вось. Так што я лічу, што гэта вельмі нават паспяховы пройгрыш 50 на 50. Яна зараз павіталася, расказала, што яна клінічная псіхалагіня і, маўляў, не верыш, што я магу, ну, там, выгнаць нават самыя жудасныя кашмары, то завітвай у мой офіс. Так, прынамсі, яна новая. І моя калекцыя стандартак завершаная, так што я зусім нават не супраць. Я праклікаю, раптам... О, ягадка. Раптам яшчэ будзе Лега. Всялякае бывае. Не, у гэты раз дзіва не адбылося. Так. Давайте пакуль актывуем тое, што у нас ёсць. До рэчы, я не памятаю, ці збірала... Клас! У мяне ягада была зусім без сузор'яў, а цяпер ужо адразу 3. Керара. Ось, я таксама сузор'я дасталося. Здаецца, што існуюць... Так, дарэчы, калі можна мяняцца гэтымі рэчамі, якія падаюць з гачы, гэта сапраўды вельмі зручна мець некалькі аккаунтаў. І ведаеш, Ціртхэ, так як гэтыя ж гачы, яны азіяцкія, звычайна якраз такі шансоўныя азіяцкія аккаунты. Вось так, вось мультики. І ці збірала я на яе... не, я не збірала на яе рэсурсы, але ўсё адно на некалькі разоў яе можна звысіць. I feel myself getting stronger, both in body and mind. I'm ready to face even more powerful nightmares. Я пачуваюся мацнейшай, як целам, так і духам, і гатова сустрэцца з нават мацнейшымі кашмарамі, сказала Мідзукі. О, дарэчы, можам пакруціць і стандарт. Зараз зберу трошки крутачак. Мін піша, што ягадка мяне любіць. Так, ягадка мяне любіць. То ўзаемна, ягада просто цудоўная. Thank you. From the bottom of my heart. With your help, I'm confident I can handle any case that comes my way. Дзякую, з твоей дапамогай я ўпэўнена, што змагу справіцца з любым выпадкам, які мне сустрэнецца, кажа Мідзукі. Дарэчы, у Overwatch ж выйшаў новы персонаж, таксама Мідзукі яго завуць, і калі шчыра, так як я ўжо ведала Мідзукі з Геншина, я была ўпэўненая, што гэта будзе дзяўчынка, але не, гэта аказаўся хлопец. Your encouragement allowed me to look within and see my weaknesses for what they are. You've helped a psychologist down her own path to healing, and that's not something many people can say. Так, я не зусім пачула гэтую фразу, там нешта накшталт, мы дапамаглі ёй зазірнуць углыб сябе, і гэта... Так, зараз пачытаем, што там фраза. Your encouragement allowed me to look within and see my weaknesses for what they are. Так. You've helped a psychologist down her own path to healing, and that's not something many people can say. Дзякуючы твоей падтрымцы я змагла лепш
лепш спазнаць сябе і прааналізаваць свае слабасці. Ты дапамагла псіхолагу стаць на шлях адцалення, такім мала хто можа пахваліцца. Што ж, гэта вось я сабрала яе. Што там у мяне? Так, я ж крутачак накруціла. Трошачкі не хапіла, і можна было бы яшчэ одну крутку атрымаць з батл паса. Ну добра, давайте пакруцім стандарт, раптам там таксама нешта цікавае выпадзе. Хаця... Ну, раптам. Не, нічога цікавага. Ось, але крутачкі лішнімі не бываюць. Ну што, працягнем. Гэта значыць, у мяне 50 крутак і... Так, я, напэўна, ўсё ж памылілася ў сваіх разліках. І, магчыма, і не хопіць. Але да канца баннера ўсё адно хопіць. Так, ладно. Відаць, у мяне стрымерская удача, магчыма, мяне пакінула. Пасля таго, як я круціла лаўму апошні раз і выкруціла проста ўсё, што збіралася, ўсё выкруціла. І гэта не лега, а зноў нейкая зброя. І гэта зноў не лега, а зноў ягадка. Яна вырашыла сабраць сабе ўсе сузор'і тут. У Геншыне ёсць партрэты, паўторкі персонажаў. Так, канешне, я же зараз і кручу. Вось лаўма у мяне ёсць. Гэта называецца сузор'е. У Геншына гэта сузор'е. І вось можна 6 разоў выкруціць персонажа паўторна і павышае характарыстыкі. Уласна кажучы, першае сузор'е ў лаўмы, на мой погляд, самае карыснае. І, ну, я, конечно, хочу лаўму ўсе сузор'і выбіць, але гэта калі-небудзь аднойчы. І зараз я хочу, каб выбіць вось гэтае першае сузор'е, а сама персонажка ў мяне ёсць, вось яна. Прыгажунечка, я выбіла адразу, як толькі яна выйшла, таму што, ну, вы паглядзіце, гэта ж проста я, толькі у іншай колеравай гамме. Ось, якая яна цудоўная. Цуд проста, не персонажка. Канешне, адзенне яе дужа адкрытае, але, ну, допустим, яна жырыцца месяца. І гэта ёй патрэбна, каб купацца ў месяцовым святле. Так, ну што, 30 крутак засталося і некаторая колькасць кэшбэку. І гэта ўсё ж не лега. Гэта сінціў. Не лега. Ну што, апошняя десятачка і яшчэ 5 крутак будзе з кэшбэку. Гэта ўсё яшчэ не лега. Так, зараз заберем круткі. 5 крутак і, магчыма, яшчэ адна будзе. Ну, вось, калі нешта выпадзе. Ага, кэшбэк ляціць. Ягадка! Ягада выбіла сабе ўсе сузор'і. Клас. Цуд просто. І... Давай. Неа. Так, значыць... Яшчэ адна крутачка. І гэта не лава. Дарэчы, можна ж паспрабаваць зрабіць вось што. Я зараз пагляджу, чаго ў мяне не хапае. Так, актывую сузор'і і пагляджу, чаго ў мяне не хапае у баявым пропуску. І, магчыма, мы зараз гэта выканаем. І тады можна прыгатаваць 20 страў, зрабіць 20 прадметаў у кузні. Ну, праці, можна завітаць у імбрычак. Дарэчы, ці бачылі вы мой імбрычак? Кайфануў сертхэ, кайфануў ад
Ціртхе, слухай сваё сэрца, хто табе падабаецца, таго і бяры. І слухай, гэта так круто, што ў цябе хапіла крутак выбіць адразу столькі. Ну, магчыма, рэверс, канешне, не Геншин, ён усё ж такі больш шодры, але я за цябе шчыра рада, гэта проста супер круто. Так, давайте я вам покажу свой імбрычак, таму што, на мой погляд, я зрабіла яго даволі прыгожым. Ну, прынамсі, невялічкую участачак каля яго. Вось. Вось гэта фантэнскі імбрычак з вось такімі упрыгожваннямі. Тут у мяне садзік. Вось, ну і ўсё, што патрэбна для крафту. Можна, дарэчы, зараз скрафціць сігнатурную страву лаўмы. Адразу забраць вось хлеб наш хлеб наш існы. Ціртхе, падказвай, як гэта перакладаецца на беларускую. Ладно, я пакуль перакладу апісанне. Вегетарианская салата, самая свежая садавіна і гародніна, старанна адабраныя, падаюцца разам з жытным хлебам і заправкай. Гэтая смачная і сытная страва, якая штодзённа на сталах у праведных дзяцей марознага месяца. Так, для баявога пропуску патрэбна 20 штук. О, буду удзячная, калі паглядзіш. Вось, сігнатурная страва ламы — гэта шэпт у лесе. Асаблівая страва ламы. Кожны інгрэдыент раскрываецца на яе языку, вабячы смакавыя рэцэптары у вір танцу. Гэтая свежасць сапраўды не мае сабе роўных. Нібыта чуецца спеў птушак на світанку і бачыцца пяшчотны перазвон расінак, якія іскрацца пад промнямі ранішняга сонца. Няўжо гэта дабраславенне уладаркі лесу? Ой, клас. Все, што датычыцца ламы, такое далікатнае, узвышанае адначасова. Так, цяпер забярэм гэта і адразу паставлю каваць наступнае. І у нас запоўненая. Так, там хопіць, каб запоўніць. Не хопіць, каб запоўніць. Ладно. Тады забярем мэблю. This realm is... Так, забярем мэблю. Так, вось, трымаць усё. І паставлю адразу на крафт што-небудзь з нашаткаў марознага месяца, таму што я хацела зрабіць сабе шмат чаго ў імбрычак у іх стылі. Мне проста неймаверна падабаецца гэтае. Неймаверна падабаюцца нашаткі марознага месяца. Так. Гэта таксама з каламбінай звязаныя такія свяцільнікі. Вельмі прыгожыя. Так, што ж яшчэ можна? Гэта таксама, гэта ж гэтая кулінарная штука для нашаткаў марознага месяца. Класна, што зрабілі і ў стылі наша таўна, і ў стылі нашаткаў марознага месяца. Так, яшчэ такі, недастаткова матэрыялаў, ну ладно. Ну ладно. Так, гэта... Так, таксама магу забраць. Вось, ну і цяпер мусіць хапіць для таго, каб сабраць узровень і крутануць крутачку. Вось, выдатна, якраз такі яшчэ адзін узровень сабраўся. Што ж, я спадзяюся, тут прылеціць кэшбэк. Давай. І не, гэта не кэшбэк. Ну ладно. Што ж, сёння лам мне выкруцілі. Хаця было так блізка. Я пэўная, што да канца баннеру я выкручу яе проста... Ну, дакладна выкручу. Ну ладно. Тады раз ламу не выкруці. Так, мінт
апошнім часам намагаецца прыдумаць, як можна замаскіраваць прабач, што ты намагайся замаскіраваць? Відавочна, што можна зарабіць штосьці накшталт пячэры. Так, паўсюль хлеб надзённы, што дзе... Хлеб надзённы, так, слухай, сапраўды. Дзякуй, вялікі Ціртхэ, дзякуй, што паглядзела. Прабач, Мінт, я не дуже зразумела, што ты хочаш схаваць. Можаш патлумачыць? Так, а цяпер я хачу вось вітаць да Лаўмы. Раз не выкруціў, то хаця бы пагаворым з ёй, таму што там чакае зараз гісторыя. Дарэчы, памятаеце, як мы рабілі гэтую бібліятэку? О, там таксама ёсць тэлепорт, я ўжо і забыла. Ось, давайте завітаем у бібліятэку. Всё, дайшло, маёнтак, прабач, я не скеміла. Дарэчы, тут Лаўма, і там чакае Лаўма. Я зараз нават пагляджу. Яна ж недзе мусіць быць тут. Яна бліжэй туды. Так, значыць, тут Лаўма ёсць, і недзе яшчэ яна ёсць. Я нават хачу... Не атрымаецца. Я хацела стаць так, каб былі яны бачныя абедзве. Што ж, давайте пагаворым і з той. Толькі... Вон яна. Недзе тут мусіць быць. На мапе бачу, у свеце яшчэ не. Вон яна сядзіць. Сядзіць Лаўма. Калі я туды падымуся і... Ці змагу я бачыць адначасова? Адначасова і тую. Так. Лаўма. Стоп. Яна ж толькі што была тут. Што? Ладно, давайте з той пагаворым, а потым сюды вернемся, і я спадзяюся, што яна таксама вернецца. Ладно, Еншо, ты мяне абыграў. Сапраўды нельга, каб адначасова у двух месцах былі персонажы. Чытаеш запісы павучальных баек свежых цудоў. Гэта такі дамахрамінавы кайф. Ну і я рада, што падабаецца. О, котачка з Лаўмай. Гэта часам не тая сустрэча, дзе яна заснула? Не, по-моему, я тут яе ўжо бачыла, і яна заснула, бо ў яе былі цяжкія рогі. Што, зноў? Так, значыць, мы сапраўды бачылі, як яна тут заснула. Але цяпер тут толькі Лаўма. Здаецца, яна праўда спіць. Мін, тут не толькі Лаўма, зірні ўніз. Што мне рабіць? Мабыць... Вітанкі. It's you, traveler. I trust you're well. Табе прысніўся кашмар? Калі не хочаш распавядаць, не трэба. No, that's not it at all. It's just, my antlers are quite heavy. I almost toppled over. It gave me quite a shock. У сэнсе? Можа... Так, я ўпэўненая, што я калісьці бачыла ўжо гэтую размову пра цяжкія рогі. Відаць, патрэбна асаблівая лоўкасць, каб спаць седзячы. Indeed it does. As you've seen, my antlers are bigger than everyone else's. It can get quite exhausting whenever I have to walk long distances. Беда Лаўма, у яе сапраўды павінна быць вельмі моцная шыя. У яе ж рогі яшчэ могуць вырастаць. Which is why I try to find the time to come here and rest whenever I can. I fear I must have nodded off this time, however. І нічога нельга зрабіць? I'm afraid nothing much helps beyond finding somewhere to sit down every now and then and taking a rest. Паўтараюцца? Не, Мін, пачакай. Яны ж не павінны паўтарацца, бо за іх даюць прымаемы, і калі ты збярэш пэўную колькасць, то
ну, збираєш певну кількість, їх дають примагеми, і, ну, Хайверс би такого не допустили, каб можна було примагеми ад нейкіх паўтральных дзеянняў атрымліваць. Miss Aino once offered to produce a mechanical device that would help support my neck and antlers. Айна сапраўды генія. While I was grateful, it didn't seem to be entirely. How should I put it? Ці будзе такая прылада дарэчнай? Yes, that's a fine choice of word. Someone in my role needs to maintain a certain image. As Moon Chanter of the Frost Moon Scions, it would be unseemly to appear in public with a machine around my neck. Я ж не збірала тут месяц Окулус, а ён усё адно знік. Ну, відаць, лічыцца, што мы тут яго павінны ўжо сабраць. Не, я хачу яго сабраць апошнім. Механічная ўладарка лесу. Механічная ўладарку леса гэта гучыць нешта як тэхнадруід. Я калісьці расказвалі, што хтосьці прыдумалі у ДНД гуляць за тэхнадруіда і, ну, карацей, майстрыца не дазволіла. Яны паўтараюцца, а прымагемы не атрымліваюцца. Цікава. Слухай, тады класна, што яны паўтараюцца. Ну, як бы можна ўспомніць, што было, нават без прымагемаў. Але я вось не памятаю, каб у мінулы раз было пра механічную ўладарку лесу. Магчыма, гэта сапраўды новае, толькі зноў мы размаўляем пра то, якія цяжкія ў лаўмы рогі. Indeed. Будь цябе свая пайман, гэта разам бы вырашыла праблему. Яна ляцела бы ззаду і трымала бы твае рогі. That's actually. Яна ўсур'ёз гэта ўспрыняла? Прабач, я пажартавала. I must say I found that quite the amusing mental image. Клас. Дарэчы, класная кампазіцыя. Кампазіцыя кадра тут. Яны як бы бачныя скрозь гэты... Боже, як гэта назваць? Гэты аздобу такую? Не была ўпэўнена, ці усе сустрэчы з Янфэй выклікала. Ты атрымала паўтор. Я, дарэчы, таксама, каб лаўма сёння з'явілася, я таксама прыйшла ў храм. Але не з'яўляліся сустрэчы з лаўмай, то бок яны маглі быць і новыя. І гэта, хутчэй за ўсё, новае, таму што я не памятаю, каб лаўма размаўляла пра механічную гэтую прыладу. Ціртхэ расказвае гісторыі, запомніла гісторыю пра бурніка, які ўтрымаў у роце цела хрыстовае, каб прадухіліць морці уцекі пчол, нахіліўся над волем, пачаў дзьмуць, а аплатка выпадкова вывалілася на зямлю. Пчолы, як святыя жывёліны, разам вылецелі, паднялі аплатку і паклалі на пабудаваны з сота. Боже! У дарозе дадому бортнік зразумеў глыбіню свайго блізнерства, заліў булле вадой, забіўшы пчол, расчыніў сот і убачыў цудоўнае дзіця. Ён таемна адправіўся пахаваць яго на касцёльных могілках, але дзіця вырвалася з нявартых рук і навошта забіваць пчол? Боже! По-моему, найлепшы спосаб шанаваць якіх бы то ні было багоў, гэта шанаваць прыроду і жывёлы, пчолы тым ліку. Асабліва, як ты кажаш, калі ў хрысціянстве пчолы лічацца святымі жывёламі, то проста, навошта глупства нейкае зрабіў. Ладно. Так, Мінт, лаўма шчаслівая нас бачыць, гэта праўда. І я таксама шчаслівая яе бачыць. Thank you. A good laugh was exactly what I needed to chase the tiredness away. Клас, мы павесілілі лаўму. Заўсёды да тваіх паслуг. Don't be a stranger. Feel free to drop by whenever you're passing through. І таксама. Трэба сапраўды часцей да яе завітваць. I'll make sure we have all the fresh fruit you can eat. Клас, яшчэ і пачаставалі. Цудоўна.
гісторыя запісаная, то бок гэта была новая гісторыя. Я зараз нават праверу. Так, гэта ось яно. І так, лама, вось гэта мінулая гісторыя, і таксама ось на вострове Хісе вы сустракаеце ламу, якая адпачывае, вы стараецеся не шумець, але яна адразу вас заўважае, ці можа гэта заўважае яе котка. Мы размаўлялі амаль пра тое ж самае, пра цяжкія рогі, але ну вось, было трошки іншае. І наступнае, на вострове Хісе вы зноў сустракаеце ламу, на гэты раз яна выглядае трохі заклапочанай праз цяжар сваіх рагоў. Але ж у мінулы раз яна таксама пра гэта разважала. Так, а колькі ў мяне там не хапае? 2 гісторыі не хапае да прымагемаў. А колькі мне прымагемаў не хапае да... Многа, ладно. Я спадзявалася, калі сабраць яшчэ пару гісторый, то можна было бы забраць... Have you decided where you will go from here? Забраць not, яшчэ крутку. Why not find a patch of soft grass and rest a while? По моралі казки відавочна дрэнны чалавек. Рогі ціснуць. Не, мае рогі лёгкія. Мне пашанцавала ў адрозненне ад ламы. Мае рогі лёгкія, і яны мне, ну, толькі замінаюць, калі там чапляцца за нешта такое, але не ціснуць. Не. Мне больш за ламу пашанцавала. А ведаеце што? Можам з вамі... Ну, конечно, гэта, мабыць, зойме некаторы час, але Ноткрай даволі шчодры на прымагемы. І можна было бы... Або ведаеце што? Не Ноткрай даследаваць, а новую Mondstadtскую лакацыю. У меня тут якраз такі яшчэ і тэлепорты не пааткрываныя. Вось. А давайте, вось можна у гэтую частку схадзіць, паглядзець, што там, таму што вось тут я яшчэ не была, тут ужо трохі гуляла і пачынала квест, але каб не спойлерыць асноўны квест, накіруемся вось у гэтую частку. Не, якраз такі момент я зараз збіраюся накіравацца ў новую лакацыю. Может, гэта ж ўсё ж такі тое, адкуль мы пачыналі, і, конечно, дзіўна, што пасля столькіх прыгод нас зноў прывяло у Mondstadt, і, судзячы па ўсім, гэта асноўны сюжэт нас там чакае. Так, як бы то сюды... Так, давайте ў новую лакацыю. Як класна. Нават не верыцца, што вось гэта яшчэ нядаўна тут усё скончвалася. Я бачу там некаторыя выпрабаванні, баявое выпрабаванне, і збіраюся яго выканаць. Не дуже багата мае, але пара крутак будзе. Ну вось, давайте штосьці да першай круткі і паспрабуем сабраць. Так. Ага. Right now. Ой, боже, я міха на выход. The doctor will see you. Lush as the moonlight. Тут бы лучника по-доброму, але у меня зараз вот лучника right немає, я here. уже Come on now. почала випробування. І без лучника дала ради. Go on. Open it up. Show me what's inside. Тіртхе, ти стільки разів була разом з Мінт, одночасово завітували на мой стрім, і тільки зараз зауважила. Вока вже замилилася. Прикольно. Ну ось класно, що белорусская и украинская ось настолько подобные. Так, я зараз поставлю Mondstadtский компас, мабуть, він ще покаже что-нибудь. Ага, він показує, що недзе там есть. Ага, він показує випробування. І яно доволі далеко. І вядзе якраз таки у бок порта, а я хотіла пайсці у іншы бок. Большая частка у церкві. Ти маєш на увазі храм Простори? Ну, так, я ведаю, што яна ў храме Просторы, але я туды яшчэ не дайшла, і я бы не хацела спойлерыць, калі шчыра, ну, для тых, хто яшчэ праходзіць
Ось тому зараз просто даслідую локацію ту, яка не зв'язана з основним квестом в этом сюжете. Да вот не верится, что гэта зноў монштадт. І у арыгінальным монштадзе, по-моему, ветер так не дзьмуў, як тут. Тут ён прямо конкретно так дзьме. Так, а вось телепорт. Телепорт гэта прямо гіма. Дарэчы, я бачу там хілячурлаў. Не, там стралков нема. Мне зараз патрэбныя стралкі, каб сабраць з іх стрэлы. Тому да стралкоў я чапляюся, да астатніх не. Церхе кніжкі па-украінску чытае, круто. Так, дарэчы, ну, так, калі яно... Калі прызвычаешся, то уже не так звяртаеш увагу. Локацыя даволі рано по квесту открываецца. Ну, я толькі пачала сам гэты квест, ну і плюс ён ўсё ж таки сюжэтна важны, і не хацелася бы ну, не хацелася бы спойлерыць для тых, хто яшчэ не праходзіць. Старыя добрыя выпрабаванні. Я так, калі шчыра, я так не разабралася яшчэ, як вось гэтым мотыльком кіраваць. Таму што неяк кухенкі прасцей кіраваць. Весела. Гэта куды мяне занесла? Гэта мяне на паветраны млын занесла. А вось і хілячурлы. Show them. A bitter pill to swallow. Так, ты стрелок ці не стрелок? Ты же мусиш бути стрелком, раз ти був так високо. Він, мабуть, і стрелок, але ні. Receive my blood. Emerge. Come on out. Ага. Трошки... Не випала мені стрел, шкода. Зато якась Go пряма on. гема. Open it up. Show me what's inside. Нам тільки зараз гэтую дошку выдалі. Прикол. Ці гэта надкрайская дошка. Было бы забавно збіраць надкрайскую мэблю у Монштадзе. Вон там караблі, вон там... Гэта ж уцёс Зоркахопа? Я туды гляджу. Так, я вось і гляджу я... Не, гэта, відаць, не уцёс Зоркахопа, напэўна. Вау. Конечно, так нязвычна бачыць Монштадт з новага ракурсу. Нейкая пачатковая лакацыя. Амаль што пачатковая лакацыя, з якой пачыналася гульня, яна, зараз пакажу, вось яна. А гэта яе пашырэнне праз 5-6, амаль 6 гадоў гульні дадалі вось гэтую частку, якую ўсе чакалі шмат гадоў з самага рэлізу. І вось нарэшце дачакаліся. І калі шчыра, ну, навічкі, яны ж могуць тут даследаваць, у іх квестам знайсці свайго сіблінга, і тут яны бац завітваюць... Так, гэта ўжо пайшлі спойлеры. Завітваюць тут у храм, які прыводзіць да той багіні, якая скрала нашага сіблінга. Вось. І гэта, канешне, вялікі спойлер. Так, пачакайце, там сядзіць руінны вартавы. Так, ну ўсё, мы зараз пойдзем да руіннага вартавога дакопвацца. Так, пойдзем жа? Пойдзем. Але спачатку я бы... Ага, там ужо далей... Там куфар, я бачу куфар, ну што ж.
Сабраць куфар ці не далекавата, калі толькі з фурынай. Ага. Так, я як бы гэта ведаю, як рухаецца матылёк. Ну, як бы, я гэта ведаю, але гэта ўсё адно складана. Кухенкі як бы ідзе проста гарызантальна, гэта прасцей атрымліваецца. А з матыльком ужо трэба прыкладаць намаганні. Штосьці яшчэ паказвае, там яшчэ нейкае выпрабаванне. Ага, я яго бачу. Матылькі! Так давно не... Ну, вось не даследавала. Ну, бываць то бывае, але вось канкрэтна не даследавала лакацыі, у якіх аніма матылькі лётаюць. Так, а гэта хто? Ты хто? Ты персонаж? Пакхаус. Хто ты? Дзівосны феномен. Калі б можна было бы падысці бліжэй, што ты робіш? Я назіраю за хілячурламі. Шчыра кажучы, мне ўдалося знайсці тут асаблівага шамачурла. Здаецца, ўся экасістэма хілячурлаў тут пабудавана вакол яго. Хаця ён шаман, яго статус блізкі да статуса правадыра. Кожны раз баціш сыграць у генш, але ж можна ў генш сыграць не дагуліваючы ў рэверс, пагатоў, што тут івенты яны часовыя, ты іх нанова не пройдзеш. Ну, ў сэнсе, калі яны скончыліся, ты іх не пройдзеш ужо. Калі падобная экасістэма дагэтуль не была апісаная на навуцы, магчыма, нават настаўніца здзівіцца майму даследаванню. Так, а хто ты? Хто твоя настаўніца? Хто ты? Я навуковец, і насамрэч я вывучаю хілячураў. Але гэта мой першы самастойны праект. Вось тут была моя настаўніца. У тебе і настаўніца ёсць? Так, яе завуць Ливінгстон. Боже, старая добрая Ливінгстон, якая у самом пачатку давала нам квесты знайсці. Так, Ливінгстон, яна ж... Ёй жа дастаўку... Так. Дастаўку давалі доктар Эдыт, а доктар Ливінгстон, гэта, па-моему, яна даследавала лісце, прапітанае сілай аніма на дрэве Ванесы, куды мы хадзілі іх збіраць і збіралі з дапамогай гэтага... з дапамогай бачання стыхій. Божна, зноў спам. Нікуды ад яго не падзецца. Так. Кот ашейнік загубіў? Гэта ён так лёгка выварочваецца? З ашейніка прыкол. Так, я завуць Ливінгстон, яна вялікая даследніца хілячураў, таксама выбітная прыгодніца. Мабыць, яна зможа знайсці нейкую зачэпку. Так, яна і хілячураў даследуе, і аніма. Так, олені. Олені. Оленя мы ловим. Давайте, оленики. Не, мимо. Так, зараз пойду доколупаюсь до руйнного вартового. Таки оленика зловлю. Опа, зловила. Віншую змею со скидыванием скуры. Со змеиной скуры можно нечто зрабіць, наколькі я ведаю. Ці будзеш ты нешта рабіць? Мінт не ведае, дзе каточак губляе... Дзе каточак губляе свае шынкі. А калісьці гэтыя руйныя вартавыя падаваліся такімі немаверна складанымі. А зараз гэта вораг на один зубок. Эх, ностальгія. Зараз бы яшчэ з вокам буры сустрэцца. Так, ты стрелок? Не, гэта просто хілячур. Так, вунь выпрабаванне бачу. Зараз пабегу выконваць. Старая скура даволі крохкая. Ну, мабыць, яе можна стаўчы і штосьці з яе прыгатаваць. Напэўна, едзе ў новае месца.
Эх. Ну так, коты, конечно, м'яко кажучи, не люблять ошейники і наогул якоїсь обмежування свободи. О, тут він сам летить, прикол, я нічого не рухаю. Так, а тут мені треба буде вже самой лететь. А ось тут уже сам летить. О, это не просто куфр, это куфр с меблей. The world wishes you well. Что это? О, это нечто з нового храму. Тут такие кубики. А. Что я купил меньше, то... Ауч. Ну так, калі ашейнік цесны, гэта, канешне, м'яка кажучы, не дуже добра. Якой? Народнай медыцыне прапануеш адкрыць ІП. Ну, калі не хочаш сама адкрываць ІП, я думаю, можна з кімсьці скааперавацца. Ну, як бы, хто гэтым уже займаецца, а ты будзеш проста пастаўляць інгрэдыенты і, ну, там, супрацоўнічаць, я не ведаю, супрацоўніцай станеш. Ну так, катошкі гэта весела. Гэта правда. Right now, right here. Show them. Выкрадальнікі скарбу мне таксама A патрэбны. bitter pill to swallow. Куфар не адкрыўся, таму што тут ідзе адмога. The doctor was seen. Test subject. Добренько. До речі, а ці хопіць мне... Так, я ж магу яшчэ для прымагема ўпрасціць нефер. Тут яшчэ новая пачалася новы івент. У гэтай абнове багата прыгожай мэблі. Ну так, это правда. Так, а што мне... О, ясна, даследаванне толькі 8%, а я спадзявал... Не, до 40, гэта, конечно, яшчэ гуляць і гуляць. Гэта дакладна трэба адкрыць храм. Каб... А што у мяне тут? Аватара? А, так, я ж Мицуки выбила, так что у меня теперь новая аватарка есть. The world wishes you well. Ось. Ага, еще одно випробування, правда, оно тут уже вышей. Так, а що? О, давно не було таких хілячурських будоваў. Ну что, наперед? Emerge right now. И давно я лавачурлом не A бачу. moonlit night for all. A bitter pill to swallow. Remember, health comes. A sight to behold. Emerge right here. For the everlasting forest. Так, я, конечно, ультанула, але це потрібне воно мені. А, так, там ще хтось є. Mind the side effect. О, тут є ще і феєчка. І Perhaps феєчка, і this великий treasure has куфар. been waiting for you all along. Я все пооткрываю. Хоть феечка. Ну, конечно, калі хірячула ловіць фей, гэта весело. Я думаю, что гэта уже не будзе спойлером, что феи гэта анёлы. Так, хто да мяне хоча? Не пушу. Яшчэ адзін The кофрик world з wishes you well. мэбляй. Что там у нас? Гэта маленькі вертыкальны празрысты стэнд. Туды накшталт можна нешта паставіць унутр. Дзе трошки далей, дзе прикольны хілячулы ёсць. У сэнсе, які прикольны хілячулы.
Я його пропустила, напевно. Так, там бачу телепорт, але спочатку хочу за феечкою сходити. Давай, феечка. Я направ на святі. Клас. Як зручно. Зараз Хілячурла на мені. Не загрися. Ось би всі феї так водили. Ага, тут можна... Вон там яшчэ одна феечка ёсць. Відаць, гэта будзе нешта эпічнае падымецца са дна. Так, бачу. Там некалькі куфраў, прынамсі, ёсць. А вось і тэлепорт. Але я, напэўна, вярнуся зараз да Хілячулаў і пазбіраю астатняе, што там ёсць. Emerge. Show them. Right now. Wait. Мне ж так падабаецца, як Каламбіна бегае. Яна ж бегае зусім не так, як астатнія Right персонажы. here. Emerge. Дарэчы, Come яна ў on мяне out. з сігнатурнай зброяй нефер, якую я выпадкова. Трохі правей па мапе. Окей, правей мы пойдзем. The doctor will see you now. Branch into song. With one heart, we pray. Right now. Show them. Right here. Короче, я хвалилась, что у меня я и Мика C3. У меня теперь просто максимально полепшенная яе... Вось максимально полепшенная яе ешка. Она полепшается на другим сезоре и на третьем. Вось. Так, давай-ка ты, Хилячул, что-то до тебя. Нечто до тебя там не достает. Right now. Ось. Іншая справа. Зараз бяру з яго тут. І гэта... О, страла! Цудоўна. Страла гэта тое, што мне трэба. Супер, колькі стрел нападала. Come on out. Show them. Ой, Emerge. там Come on була out. вибуховка. Mind the side effects. Так, а чому тут куфр не открывается? Мне здається, я вже стільки Хілячулов побила і хочу за всіх, хто поблизу ёсць, і ви навіть когось ще на вежі забили. Когось не хапало. А, вон же, Шамачула ще на вежі. Right now. Right here. Вось, Шамачула і не хапала. Perhaps this treasure has been waiting for you all along. І гэта ўжо 78 прамаємо, усё яшчэ небагата, але ўжо набліжаемся да мэты. Да, новай крутачкі. Так, я так разумею, тут ці адзін Хілячур. Яго нават чапацца The не world wishes хочацца. you well. Не хочацца гэтага самотнага Хілячурла. Так, а трохі правей па мапе гэта... Мін, ты маеш на увазе, што гэта недзе тут? Окей, тады я... Ну, я туды і збіралася схадзіць, але буду ведаць, што там нешта цікавенькае. Ягады. У мяне аднойчы скончыліся ягады. Мне трэба было... Як трэба? Я хацела зрабіць нейкую страву, а ў мяне не хапіла ягад, каб прыгатаваць варэнне для гэтага. Было забаўна. Receive my blessing. Surge. Show them. Right now. A new moon rises. Эх, як шкода, што я крыцаю толькі падчас анімацыі ульты. I'm always watching.
Я уже амаль добіўся, але... Wait. Так, я не гэта хацела зрабіць, я The хацела statue will see. пахіліцца. Тут можна гародніну пазбіраць. Ха-ха, клас. Яшчэ там можна нешта выкапаць. Зараз The пайду world капаць. wishes you well. А, феечку. Клас. Гэта, я спадзяюся, гэта... Так, дзе феечка? Згубіла феечку. Я спадзяюся, гэта тая феечка, якая... вось яна. Вось. Якая дапаможа мне адкрыць тыя куфры. Матылёк, канешне, забаўны. Такі пузаты. А не, гэта яшчэ не ўсё. Там яшчэ адна ёсць. Вон там. Я спачатку не заўважыла. Я заўважыла толькі тую, якая насупраць. Мабыць, там яшчэ і чацвёртая ёсць? Не, з чацвёртага боку там тэлепорт. Так, куды ты пакажаш? Паказвай яна туды. Добренька, пойдзем у тым напрамку. А гэта якраз таки тая сцяжына, па якой я хацела прайсці далей. Так, яно паказвае на куфры, якія ўнізе. Добра. Тады я просто не буду пакуль на гэта звяртаць увагу. А пайду шукаць феечку. Ага, мусіць быць, яны таксама недзе філячола яе схапілі, закапалі, схавалі. Emerge. Come on out. Surge. Lush as the moonlight. A bitter pill to Я swallow. абажаю, як лама сваёй доўгай ешкай выносіць нават самых моцных ворагаў. Yep. Нейкія хілічурмы не дуже шчодрыя на наканечнікі стрэл. Яны ж лучнікі, у іх гэтых Take heart. стрэл You мусіць toil not in быць vain. багата. А яны жмотяць. Ага, яшчэ выпрабаванне, але спачатку... О, я зразумела, пра каго ты. Вось жа ён. Вось гэты дзіўны хілячур. Я так разумею, гэта... Дарэчы, на гэтых масках это ж тое, што выглядае як рот, гэта не рот, а вока. Яны аднавокія склопы. Жахікі. Я так разумею, гэта нейкая мясцовая легенда на гэтых хілячуру, так? Right here. Show them. The doctor will see you now. Вон феечка. Знайшла феечку. Добре, давайте супроводим яе на месца. Так, і яна ўжо знікла. Don't forget to wash your Yeah. hands. Goodness knows where these things have been. Знайшла. Для кагосьці закатнікі, заходнікі, як гэта правильно назваць? Садавіна вось гэтая, якая выглядае як груша. Так, добра. Давяду феечку да яе слупа, забяру куфрыкі і тады схаджу, дакалупаюся да таго дзіўнага хілячурла. Дасягненне. І гэта... О, дык гэта не проста куфры, там яшчэ трэба перамагчы руйнага вартавога ўзмоцненага. Гэта мне, ведаеце, што нагадвае востраў Цуруме. Ох, якая ностальгія. Памятаеце гэтую выспу? Якія там былі падземныя калідоры і наогул гісторыя была проста неймаверная. Кільшрэс мой па Інадзуме, хоць асноўны квест быў так сабе, але вось пабочныя квесты Інадзумы гэта нешта неймавернае.
Ага, мясцовая легенда, для якой патрэбна Е. А Е часам не крышталізацыя, таму што ў мне якраз таки ёсць дзыбай, прычым так, не гэта. Прычым яна даволі такі ўзмоцненая. Так, ну вось узровень, артефакты, якія ў прынцыпе, я так мяркую, падыходзяць узоры няма, і вось таленты. Я спадзяюся, яна справіцца. Таксама ёсць і луга, ён не дуже ўзмоцнены, але таксама, у прынцыпе, ну так, артефакты падабраныя, але не ўзвышаныя. Ось. Так што можна паспрабаваць. О, іх тут некалькі. Добренько, не праблема. Я ўжо не малеча, я ўжо моцнейшы ложкі ёсць, так што... Come on now, emerge. Seems like an emergency. A Пайджу. bitter pill to swallow. For the everlasting forest, receive my blessing. Класіка жанра. Mine Якое side цікаве effects. досягнення. Зараз погляджу, що за яно. Так. Классика жанра, классичные пригоды. Так это не просто так у меня возникла ностальгия. Я насправді различно так викликати ностальгію. Так, і є ще одне досягнення, так міркую, это за так, трьох феечок треба було довести до їх гнездов. До садов, вось, до садов. Я забыла, что тыя месцы, куды яны імкнуцца, гэта іх сады называюцца. Так, гэтая штука, яна не адчыняецца. Было бы прикольно, калі б я зараз сабрала кофры, а тут узяла і адчыніліся бы дзверы. The world wishes you well. Клас. Ех. Яна сапраўды нагадвае цырулю. У можніцы такіх падзямелляў, по-моему, не водзяцца. Так, ну што, яшчэ раз пойдзем у тым напрамку. Сходзім. Так, яшчэ 40 прамагемаў патрэбна. Допустим, 20 можна будзе атрымаць, калі я прайду выпрабаванне Нефер. І яшчэ 20. Ну, я спадзяюся, там яшчэ засталіся кофры. Мабыць, ці выпрабаванне. Эх, вось калі было бы першае сузор'е, так, выпрабаванне. Калі было бы першае сузор'е ў ламу, я бы магла бы на адным дыханні бегчы яшчэ. Хиличун сочит за диками. Ну ладно, я туда не... Хотя, так, ён стралок. Не, прабач, але... Right here. The doctor will see you now. Дарэчы, у мяне ж байджу. Байджу мне... О, так, сузор'е. З 2 сузор'ямі. І, так, Нілу. Ось, я Нілу так само выбила сузор'я на... Як это, доўгі шлях дасканаласці, по-моему, называется. Ну, там, где ты кожны дзень, цягам 6 тыдняў кожны дзень робіш, зліваеш смалу і выконваеш дэйлікі. Так, збярыце аномачасцінкі, але дзе ж тыя аномачасцінкі? Я зразумела, яны падаюць. Вось гэта я разумею, выпрабаванне нешта новенькае. І ж галоўнае на фоне вады і не дуже бачна, бо яны туркусовыя і вада туркусовая. Так. Сэрцайка. Як міла, але ж збіраць гэта немагчыма.
Клас, вось гэта было цікавае выпрабаванне. The world wishes you well. Дальше цікава, ці павыпадала мне зброя з гэтых куфраў, якая сустракаецца толькі ў Моштадзе. Напрыклад, там же ёсць, па-моему, вось гэты лук, вось гэты, яны сустракаюцца толькі ў Моштадзе, зараз пагляджу. Таму будьце важлівыя, калі фарміце новую лакацыю Моштада, не забудьце, калі збіраеце такую трохзоркавую зброю на памяць, не забудьце яе замацаваць, каб выпадкова не зліць. Так. Ага, там яшчэ одно выпрабаванне ёсць, але вярнуся да яго крыху пазней, калі спачатку дакалупаюся да мясцовай легенды. Змей переняў, дык псіхаваным стаў, ледзь пакарміла. Вычка сваю пятуху. Один раз вырашыў пераціснуць палец. Ого! Цікава ў цябе прыгоды з тваім новым гадаванцам. Так, дарэчы, я, напэўна, зраблю сабе атрад з гэтых... Вось, атрад для месяцовай крышталізацыі. Возьму Пакомі на хіл, ці лепш байджу. Не, напэўна, лепш байджу. Таму што у яго, па-моему, другое сузор'е аўтаматычна можа дасылаць крыху аслабленую ешку. Ну і гэта моя стандартная форма атрада. У мяне асноўны дамагер на другім месцы, на трэцім хілер, а на першым і чацвёртым саб-ДД. Так, ну што, паспрабуем. Шульдрик, якая Remember, цікавая. health comes first. Mind the sight. Be cleansed! Divine light, shield them! Light the dust! Go get him, Aiden. Light compels you. Without further ado, Так, я так разумею, тут трэба разбіць ягоную гэтую штуку. lofty wisdom will show us the way! Light the dust! Фіга сі. Окей. Так, зараз. A bitter pill to swallow. Я лепсі. Seems like an emergency. Be gone, shadow of darkness. Be cleansed! Так, тут не активувалася месяцова кришталізація. Тому що... Так, знищити хотіла. Without further ado, divine light, shield them! Добре, зараз. The doctor will see you! Напевно, я все ж таки не поспію його знищити. Mind the side effects. Зараз будемо тікати. The doctor will see you now! Опа, податно. Behold the dark. Surge! Be cleansed! Light the dust! Як уже знищити котел? Light the dust! Я просто не поспіваю це зробити. Without further ado, А ён яшчэ і A хіліцца. bitter pill to swallow. Ладно, я зразумела. Я яго не перамагу. Пакуль што.
Треба буде Mind the side почитати effects. про проходження. Мабуть, я щось не розумію. Хотіла поглядіти, не зосталася старая скура, і ні кросу не вдала, ні буває. Я вирішив ні на секунду не... A bitter pill to Спиняться. swallow. Так у тебе хлопчик ці дівчинка, гэты змей, ці змейка? Тому што мне чамусь здавалася, што гэта дзяўчынка. Ну, магчыма, я просто нешта прапусціла, але чамусьці мне так здавалася. Хлапец Фенікс. Ой, Фенікс, якое цудоўнае імя. Цудоўная змейка. Зараз. Окей, давайте лепш сходим по выпрабаванню тут неподалеку. А яго можна праходзіць у дзвюх? Дарэчы, Мінта, ведаеш нейкія фішкі? Мабыць, я нешта упускаю, тому што, ну, можа разам выйдзе. Дарэчы, наколькі я... так, ладно. Я забыла, што вось гэтае выпрабаванне патрабуе лучніка. Так, лучнік на I'll выхад. lead the way. Просто, наколькі я ведаю, у сумесным рэжыме многія гэтыя боссы становятся мацнейшымі. Так, ага, яшчэ тут. І дзе яшчэ? Ось яны. І гэта ўсё. I think we can forego the lost and found report. Так, мне здаецца, тут хілічурн. Дарэчы, цігнары з сігнай. Як я гэтым ганаруся. Вось гэта была ўдача, калі я круціла сігнал. Так, я просто задумалася і не запомніла ці дагаварыла, што наколькі я ведаю... яны просто размаўлялі і... Ладно, прабачце, хілічурна. Дык вось, па-мойму, ж яны становяцца мацнейшымі, калі некалькі чалавек іх праходзяць. Прычым, наколькі я памятаю, яно неяк рэзка становіцца мацнейшым, калі двое ці трое, і потым яшчэ павышаецца, калі чацвёра. Ну, в сэнсе, па-моему, двое ці трое, там прямо адзін узровень. Тому у трох праходзіць лягчэй. Ну, ладно, мабыць, я нешта і блытаю. Так, я тут ужо ўсе прымагільны сабрала. Што ж гэта такое? Яшчэ 30 патрэбна. 30 можна сабраць, калі пааткрываць тэлепорты. Ось. Па-мойму, я яшчэ тут недзе бачыла куфрык. Так, я адсюль глядзела і бачыла там куфр. Добра, можна будзе там дайсці да куфра. Ось. І потым яшчэ адкрыць пару тэлепортаў. Ці адзін. І прайсці выпрабаванне Нефер, і тады будзе крутачка. Вось будзе забаўна, калі лама выпадзе на гэтай апошняй крутачцы. Так, вунь куфар. Можна зараз будзе взять фурыну і просто па вадзе дайсці. Так, спадарыня фурына. Ваш выхад. I knew you'd miss me. Так, я наведала, што мы там сумавалі. I present. Ага, там яшчэ і хілячурна. Ну, конечно, хто ж нам просто так аддасць куфар. Я тады зараз пайду трохі ў бок, каб яны мяне спачатку не заўважылі, і памяняю фурыну на яйніка. Усе відэа як наеліся спаць. А гэты пераварушае паілка і спрабуе адкрыць кантэйнер. Ого, які ён баявіты. Well, since you asked so... Цікава. Сапраўды незвычныя для змей паводзіны. Emerge. Come on now. Wait. Опс, заморозили мою A new moon rises. Receive a blessing.
А, гэта просты куфрык. Я зразумела. У сэнсе гэта так, звычайны куфр, які дае ўсяго дзве. Perhaps this treasure has been waiting for you all Дзве along. прымагеміны. До речі, вось я тут хаджу, а колькі у мяне зараз? Да, 12% прагрэс даследавання. Right now. Show them. The doctor will see you now. Ну, тут уже неякі куфраў, мабыць, якраз таму, што я іх ужо сабрала. Глядзець скрыню з грузам, скрыня з цяжкімі дэталямі. О, окей. Ну ладно, тады. Зразумела па агаворках кіпраў, што застаўся змей з характарам. Ага, там яны звычайна не такія. Так, можна завітаць у цярновы порт, заадно трохі палюбуемся на яго, таму што гэта нешта цудоўнае, нешта мошцацкае праз столькі гадоў. І вось тут яно сапраўды выглядае як жылы горад, таму што Монштадт, ну, першапачатковы Монштадт, вядома, што на яго там гэта першая лакацыя, там спроба, ўсё такое, але ён выглядае зараз. Цяпер ён выглядае такім пустым пасля ўсіх гэтых гарадоў. А вось цярновы порт, ён выглядае сапраўды ну, сапраўды ўтуленька. Так, дзе ж там той тэлепорт? Ён часам не на той выспе? Так, ён на той выспе. Лама хотела соскокнуть и нырнуть. Опа, нырнула. Толькі он от краю лама трохи, як это сказать, яна дапамагае жывёлам не бояться нас, ну я, конечно, сформулировала. А у іншых месцах не, яна яе жывёлы спакойна ўцякаюць толькі так. Так, гэта нейкі ці то маяк, ці то млын. Зараз на яго падумаемся, і там мусіць быць тэлепорт. Так. Опа, телепорт. Это уже 5 промагемаў, і застанецца сабраць яшчэ 2. О, вось выпрабаванне заадно. О, матылькі, ось гэтыя. Я думаю, што я лінею калі-небудзь выб'ю, але я зараз захоўвала промагемы для таго, каб выбіць лаўму. Так, цяпер 138 промагемаў, і я думаю, зараз выпрабаванне пройдем, і я тады пройду выпрабаванне Нефер. Так, давай. Куфар на караблі. А, гэта было хутка. Perhaps this treasure has been waiting for О, you нейкі all along. рэцэпт заадно. Рыбны бургер, марская гавань. І, значыць, яшчэ дасягнення. Мне праджвалі, што малочнікам патрэбны кантэйнеры і тэрарыумы як сейфы. Каб ён нагло наўзамен, каб хавацца ў камні, спрабаваў падзець вечка, кіберкарагочу ў чаце зыды. Прикольно, сапраўды змей з характарам. А ён жа яшчэ малады, можа, калі, як бы сказаць, пасталее, тады трохі характар выправіцца. Клас, караблі такія. Так, мы зараз на караблі. І прамагема у нас колькі? 140...
Ага, 148, немного. Можна нават і... Можна, конечно, хутенько пройсці выпрабаванне, а можна... Ну ладно, давайте, каб было хутчэй, пройдзем выпрабаванне Нефер. Дзіўна, дарэчы, што мне выпрабаванне Сінціў не залічылася, таму што я дакладна памятаю, што я яго праходзіла. Так, Нефер гэта ДД ад Дендра, і яна там пераўтварае звычайныя бутоны ў нешта іншае. Ding dong, weather bomb! Forest, protect us with one heart. No more lies. The deception ends here. Мне так падабаецца яе альта, гэта нешта ачмуранае. It all adds up. В прынцыпе, анімацыя нет, даволі прыемная. I better. Branch into song. Я прывыкла, што ў мяне лаўма на першая ў атрадзе, таму я ўсё не... Ну, я намагалася пераключыцца на лаўму, а яна ў гэтым атрадзе другая. Can't hide the truth. It all adds up. Таму у мяне не атрымлівалася пераключыцца на лаўму. By the frost moon of old. Diana special! Flash attack! Go Нязвычна, конечно, што адначасова замарозка і аптымізацыя в атрадзе. It all adds up. Так, вось яе геймплей, я яго забыла, але сутнасць у тым, што калі ёсць паблізу вось гэтыя дзіўныя бутоны, яна можа выкарыстаць узмоцненую The атаку, mystery unravels. ну і яна некія узмацняе. Добренька, зараз заберем прямагемы і зробім апошнюю крутачку. Стрым, конечно, атрымаўся даўжэйшы, чым я разлічвала. Спадзявалася, мне выпадзе лаўма. Эх. Але я вас была рада ўсіх пабачыць і рада, што давялося падаўжэй з вами пабегаць. І дзякуй Ціртхэ, што распавяла пра сваю змейку. Это было цікава. Я не думала, что она такая незвычайная. Ён, змей. Так, и, конечно, лаўма не выпала. Дарэчы, гісторыя ўжо мусіла абнавіцца. Яна недзе праз гадзіну абнаўляецца. Вось. І зараз пагляджу, колькі ж там крутак я скруціла. Нешта каля 70, по-моему. Так што лама мусіць да мяне ўрэшце прайсці. 65 круток. Так, это 14 сторонка, значит, ну, значит, 13 сторонок пройшло, и это 65, и это была 66 крутка пасля Мидзуки. Ну что ж, вось... Окей? Добра, Ціртхэ, я постараюся стрыміць часцей, потому что мне ёсць што стрыміць, але, на жаль, пакуль што не дуже атрымоўваецца. Што ж, відаць, стрымерская ўдача мяне ўсё ж такі пакінула, але ў любым выпадку я была вельмі рада вас усіх бачыць і If ever you вельмі find рада, that the што animals мне in ўрэшце Nogcry выпала behave in ways you do not understand, just ask me вельмі and I will выпала explain. нарэшце Мідзукі. Вось. Тут гарант 70-м. Не, у Геншыны гарант 90-м, але недзе пасля 70 крутак патроху пачынае павышацца адсотак выпадзення. Гэта нідзе не... Ну, нідзе пра гэта не кажацца, але, ну, як бы усе заўважаюць, я таксама, што недзе пасля 70 адсотак таго, што... адсотак таго, што табе прыляціць тое, што круціш, ён ужо значна вышэйшы. Мінт, я таксама была вельмі радая пабачыць, вас усіх была вельмі радая пабачыць, дзякуй, што завіталі, і тады да новых сустрэч, спадзяюся, ўжо хутка. Так, і вось новы Монштадт. Ну, як новы? Ну так, в прынцыпе, новы, таму што стары Монштадт гэта... Вось гэта
новы монстр, а вось стары. Ну, мы, в прынцыпе, непадалёк ад старога монстра. Дарэчы, цікава, ці існаваў церновы порт, калі яшчэ быў стары монштадт. Ну, гэта ўжо пытаннячкі да лараведаў. А сёння всё, да пабачэння і да новых сустрэч. Have you decided where you will go from О, here? на мяне хтосьці падпісаўся. Why not find a patch of Fearless soft Night grass and rest a Nightmare while? Hunter. Вітаю на канале.